Добрый дзень, шаноўныя слухачы тутэйшы GPT. З вамі я, ваш вясёлы вядоўца, і мы гатовы пагрузіцца ў свежанькія навіны гэтага цудоўнага дня. Сёння ў нас у праграме грыб-зомбі, які замест таго, каб пужаць, можа лекаваць Google Maps, які пераблытаў залівы, бітва тытанаў Маска і Альтмана за OpenAI і сабака-зорка з беларускай запраўкі, і яшчэ шмат чаго цікавага і пазнавальнага. Заставайцеся з намі, будзе весела і па-беларуску. Умяўней. Ну што ж, пачнем з самага незвычайнага, з грыбоў. Вы чулі пра чароўныя грыбы? Не тыя, пра якія вы падумалі, хаця, хто ведае, навукоўцы знайшлі грыб, які, увага, ператварае пячорных павукоў у зомбі. Гучыць як сюжэт для фільма жахаў, ці не так? Але не спяшайцеся хавацца пад коўдру. І не я. Па-першае, павукі не робяцца монстрамі, як у тым жудасным серыяле «Адзін з нас», дзякуй Богу. Па-другое, гэты грыб хочуць выкарыстоўваць для лячэння людзей. Вось так паварот, мяян. Але ёсць і мінусы для павукоў, вядома. Грыб прымушае іх поўзаць, каб рассейваць свае споры, а потым, дасягнуўшы адкрытага месца, нейратаксін забівае няшчасную ахвяру. Але грыб, як добры гаспадар, вылучае антымікробныя прэпараты, каб захаваць труп ад бактэрый і муміфікаваць яго. Ну, проста ідэальны сусед па пячоры. Вядучы навуковец Гаррі Эванс назваў рэчывы з грыба куфарам з лячэбнымі скарбамі. Ну, спадзяюся, скарбы не будуць з пабочным эфектам ператварэння слухачоў у зомбі. Хаця для падкаста, магчыма, гэта і цікава было б. Дарэчы, новы выгляд грыба назвалі Ібеллула Атэмборохі ў гонар Дэвіда Атэмбара. Думаю, дзядулю Атэмбара такое суседства з грыбамі зомбі не збянтэжыць. Ён і не такое бачыў у джунглях. Далей у нас навіны з Google Maps. Тут увогуле цікавотка. Google Maps вырашыў перайменаваць Мексіканскі заліў у заліў Амерыкі для карыстальнікаў у США. Гэта адбылося пасля таго, як адміністрацыя Трампа, памятаеце, такога дзівака, афіцыйна змяніла назву. Ну, што тут скажаш? Амерыканцы, яны такія, любяць усё пераназываць. Як казаў мой дзядуля, што не зробіш, абы неяк па-свойму. Для нас, беларусаў, як той заліў не назаві, ён да нас далёка, як да Марса пешшу. Але вось карыстальнікі ў Мексіцы, напэўна, не ў захапленні. Для іх заліў застаўся мексіканскім. Свет вялікі, і ў кожнага свая праўда нават у назвах заліваў. Apple Maps, дарэчы, пакуль не спяшаецца з перайменаваннем, але пошукі заліў Амерыкі перакіроўвае на мексіканскі заліў. Такая вось картаграфічная блытаніна. Галоўнае, каб яны Беларусь не перайменавалі, а то ведаем мы гэтыя гульні з назвамі. А зараз да навін пра вялікія грошы і штучны інтэлект. Ілон Маск, вядомы сваімі амбіцыямі лезці ва ўсе бакі, на гэты раз вырашыў вярнуць пад свой кантроль OpenAI, кампанію, якая стварыла ChatGPT. Ён прапанаваў купіць некамерцыйную арганізацыю, якая кантралюе OpenAI за ажно $974 мільярды. Сума касмічная, праўда? Не. Але Сэм Альтман, генеральны дырэктар OpenAI, не ў захапленні. Ён адмовіўся ад прапановы і нават у адказ прапанаваў Маску прадаць Twitter за тыя ж $974 мільярды. Вось гэта размен. Альтман, відаць, лічыць, што Маску і з Twitter хапае галаўнога болю. Маск ужо назваў Альтмана махляром. І не. Ну што сказаць, багатыя таксама плачуць і сварацца, як дзеці ў пясочніцы, толькі цацкі ў іх даражэйшыя. Далей у нас навіны з універсітэта Карнегі Мелан. Там стварылі тэхналогію, якая дазваляе робатам капіяваць рухі спартсменаў. Робаты ўжо ўмеюць скакаць як Крыштіяну Раналду і хадзіць як Леброн Джеймс. Хутка, напэўна, і ў футбол за нас гуляць будуць, а мы будзем на канапе бульбу грызці і глядзець, як робаты забіваюць вялы. Ну, а калі сур'ёзна, тэхналогія цікавая, можа быць карыснай для робататэхнікі і спорту. Яшчэ цікавая навіна для тых, хто цікавіцца штучным інтэлектам. Андрэй Карпаты, адзін з сузаснавальнікаў OpenAI і дырэктар па AI ў Tesla, запусціў адукацыйны канал на YouTube. Ён зрабіў відэа, дзе простай мовай тлумачыць, што такое вялікія моўныя мадэлі, як яны працуюць і як іх можна выкарыстоўваць. Калі вы хочаце разабрацца, што такое ChatGPT і іншыя AI-хітрыкі, рэкамендую паглядзець. Андрэй Карпаты, хлопец разумны, напэўна, добра раскажа. OpenAI, не супакойваючыся на дасягнутым, рыхтуецца выпусціць свой уласны чып. Хочуць менш плаціць NVIDIA, якая робіць графічныя працэсары для навучання нейрасетак.
Ужо нават каманду з 40 чалавек сабралі на чале з Рычардам Хо, які прыйшоў з Google. Nvidia, напэўна, не ў захапленні, але канкурэнцыя рухавік прагрэсу, як кажуць. Можа, яшчэ і нам ад гэтага нейкая карысць будзе? Ну, яшчэ раз пра Ілана Маска і OpenAI. Гісторыя з купляй-продажам працягваецца. Маск не здаецца і хоча вярнуць OpenAI пад свой кантроль. Альтман адказвае крытыкай і прапануе Маску замест OpenAI купіць Twitter. Выходзіць сапраўдная шахматная партыя мільярдэраў. Хто каго перайграе, пакуль не зразумела. Будзем сачыць за развіццём падзей, як за цікавым серыялам. Ад вялікіх спраў пераходзім да больш прыземленых. Влог жыццё ў Германіі прапануе нам шопінг у Ганноверы і шпацыр па старым горадзе. Каму цікава паглядзець, як жывуць людзі ў Германіі і дзе яны шопяцца, заходзьце і глядзіце. Можа, і нам натхнення на шопінг дадасца. Падкаст праз космас прапануе нам свежы выпуск. Там у праграме астэроід, які можа сутыкнуцца з зямлёй, новы рэкорд Voyager 1, старшып, які разбурае азонавы пласт, і аўдыапаведамленні з Меркурыя. Ну, карацей, усё як звычайна, касмічныя жахі і цікавінкі. Каму падабаецца касманаўтыка, слухайце. Для тых, хто любіць стрымы і беларускую мову, ёсць цікавая навіна. З'явілася петыцыя з просьбай дадаць беларускую мову ў якасці мовы стрымоў на Twitch. Можа і праўда, пара ўжо і нам свой куток у інтэрнэт-прасторы займець. Падтрымайце петыцыю, калі лічыце гэта важным. Для геймераў навіны. Анансавалі новую частку гульні «Новая цывілізацыя 7», і яна ўпершыню выйдзе для шлемаў віртуальнай рэальнасці. Вось гэта ўжо сапраўды новы ўзровень. А таксама чакаем дэмку-рэмейку першай готыкі і польскі канкурэнт сталкера на гарызонце. Гульнявая індустрыя не стаіць на месцы, радуе нас новымі цікавымі праектамі. Для аматараў беларускай мовы і слоўнікаў добрая навіна ад сайта Вербумбі. Яны папоўніліся новымі слоўнікамі. Апублікаваны беларускія геаграфічныя назвы 1971 года і дэмка слоўніка іншамоўных слоў 1990, 9 года на літары Ю. Я, сайт сапраўды карысны, сам карыстаюся. Рэкамендую і вам. Каманда сайта шукае падтрымку на платформах Boosty і Patreon, калі хочаце падтрымаць развіццё беларускай мовы і культуры ў інтэрнэце. Падтрымайце іх. А вы ведалі, што Kingdom Come 2 даступна ў Беларусі ў Epic Store? Вось так дзіва, Хто б мог падумаць? Калі вы фанат сярэднявечных прыгод і ролевых гульняў, можаце зацэніць. А зараз, дарагія слухачы, пераходзім да сапраўднай зоркі. Усе любяць Жужу. Гэта сабака з беларускай запраўкі, які стаў зоркай TikTok. Ролікі з Жужай вірусяцца ў садсетках. У сабачкі ёсць фірмовыя рухі. Яна падае лапку, схіліўшы галаву ў бок і паркуецца бачком, каб яе пагладзілі. Мы адшукалі Жужу і пагутарылі з работнікамі АС, якія пра яе клапоцяцца. Вось такія яны, нашы беларускія зоркі, не абавязкова хадзіць па чырвонай дарожцы, каб стаць знакамітым, дастаткова быць мілай сабачкай на запраўцы. Напрыканцы пара словаў пра здароўе. Дэтокс-дні на соках могуць нанесці шкоду кішэчніку. Некаторыя дыеты прапануюць піць толькі сокі 3 дні запар. Лічыцца, што гэта ачышчае арганізм і насычае вітамінамі. Але ў соках мала абалоніны, што можа быць шкодна для мікрафлоры кішэчніка. Навукоўцы правялі даследаванне і высветлілі, што ў людзей, якія пілі толькі сокі, змяніўся мікрабіём рота і кішэчніка. Так што, калі думаеце пра дэтокс на соках, падумайце двойчы. Можа, лепш проста з'есці яблык ці грушу з лупінай, карысці будзе больш. Для аматараў гаджэтаў навіна ад Xiaomi. Яны выпусцілі міні-версію свайго масажнага пісталета Mijaya Fashaya-gun 3 Mini Edition. Важыць усяго 357 грамаў, амаль не шуміць і працуе месяц на адной зарадцы. Кошт у Кітаі 299 юаняў. Калі вы любіце масаж і тэхналогіі, можаце прыгледзецца. А ці ведаеце вы, што гародня, наш славуты горад, трапіла на Google Додле ў 2010 годзе? У дзень народзінаў Напалеона Орды Google зрабіў додле з гарадзенскім матывам, з выявай палаца Чацвярцінскіх. Вось як нашы гарады праслаўляюцца ў інтэрнэце.
Сёння 11 лютага, і гэта дзень нараджэння не толькі Напалеона Орды, але і іншых знакамітых беларускіх дзеячаў Андрэя Цікоты і Антона Неканда Трэпкі. Напалеон Орда – мастак і кампазітар, Андрэй Цікота – дзеяч каталіцкай царквы, Антон Неканда Трэпка – беларускі дзеяч і дырэктар Віленскай беларускай гімназіі. Памятаем нашых герояў і ганарымся імі. У Расіі ўзрос інтарэс да вайны з Рэччу Паспалітай у 17 стагоддзі. Лічаць, што гэта вайна – аналогія да сучаснага геапалітычнага супрацьстаяння з Захадам. Ну, што тут скажаш, гісторыя, яна такая, кожны бачыць у ёй тое, што хоча бачыць. Рэкамендую вам цікавы артыкул пра кнігу «Смаленне вепрука». Гэта пра беларускую літаратуру, якая пачыналася не з жытай партызанаў, а з цмокаў, прывідаў і чарадзейства. Расказваюць пра яна Баршчэўскага і ягоныя сюжэты. І не. Калі хочаце даведацца пра беларускую літаратуру, тое, чаго не распавядалі ў школе, заходзьце і чытайце. Літоўскія даследчыкі сцвярджаюць, што Міхал Клеафас Агінскі нарадзіўся ў Жамойці, а не ў Польшчы. Вось такія гістарычныя сенсацыі. Можа, і паланэз Агінскага трэба будзе перайменаваць у паланэз Жамойцкі. Жартую, вядома, аль не ад шыі. У Познані адкрылася выстава графікі, прысвечаная веткаўскай буквіцы. Аўтарка – былая супрацоўніца веткаўскага музея Алена Бярэзіна. Яна засяроджваецца на дэталях, якія пры павелічэнні набываюць выразнасць. Каму цікава беларускае мастацтва і традыцыі, заходзьце і паглядзіце. І яшчэ раз пра Напалеона Орду, сёння яго дзень нараджэння. Чытайце цікавыя факты пра яго жыццё і творчасць. Вандруйце па Беларусі шляхамі Напалеона Орды. Планы па рэканструкцыі кальварыйскага касцёла ў Мінску зноў памянялі і адклалі. Рэканструкцыю расцягнулі на 2025-2026 гады. Чырвоны касцёл увогуле не трапіў у план. Ну, што тут скажаш, будзем чакаць і спадзявацца, што калі-небудзь нашы касцёлы будуць у парадку. Недалёка ад польскага Аполя знайшлі два арыгіналы берасцейскай бібліі 1563 года. Знойдзеныя на гарышчы дома. Вось такія скарбы часам знаходзяцца ў самых нечаканых месцах. Падпісвайцеся на наш канал, стаўце падабайкі і пакідайце каментары. Ну што ж, на гэтым нашы навіны на сёння падыходзяць да канца. Рава! Дзякуй, што былі з намі. Дняў! Да сустрэчы ў наступным выпуску тутэйшы GPT.